Раз, два, тры. Шановное спадарства! Вітанні, шановное спадарства! Хавайцеся ў бульбу, бо сёння ў гасцях у праграмы «Мова на нова» сапраўдная экстрэмістка, якой баяцца ўлады Беларусі. Але не толькі экстрэмістка, а яшчэ і паліталагіня, медыяэкспертка і прадстаўніца міжнародных місій ва ўсім свеце Вераніка Лапуцька. Прывітанне, Вераніка. Прывітанне. Павітаемся руками. Разважся, конечно. Вераніка, вы беларускамоўная асоба. Вы з маленства размаўляеце па-беларуску? Ці гэты шлях быў вось у нейкі перыяд вашага жыцця і пераход? Я могу сказаць, што я з сям'і, дзе з дзяцінства выхоўвалася павага да беларускай мовы, беларускай культуры, беларускай гісторыі. І калі мне было 6 год, я пайшла ў беларускамоўную гімназію, здавала іспыты. І мы там вучылі расійскую мову як іншаземную з другога толькі года, з другога класа. Так у нас все было на беларускай мове. Таму у гэтым сэнсе мне было, конечно, лягчэй, бо мне гэта як бы любоў да беларускай мове, она, можна сказаць, была прывітая з дзяцінства. А было ў вас нейкае беларускамоўнае асяроддзе? Напрыклад, вёска, бабуля ці дзядуля, ці сябры з маленства беларускамоўныя? Дзякуючы таму, што вучылася ў беларускай гімназіі, то мы, в прынцыпе, ўсё паміж сабой, нават я памятаю, што мы лепш пісалі на беларускай мове, чым на расійскай, потым мы рабілі памылкі, пасюль пісалі беларускае і. Наша настаўніца расійскай мовы скардзілася, таму гэта было маё асяроддзе. Другое асяроддзе гэта была вёска, дзе жылі мои бабуля і дзядуля, але яны размаўлялі такой не на чыстай беларускай мове, такой гэта быў своеасаблівы дыялект, там было багата украінскіх словаў, але там таксама мы размаўлялі на беларускай мове. Якія працэсы, звязаныя з беларускай мовай, агулам з беларушчынай, вы заўважаеце цяпер вакол сябе, магчыма, у медыях ці у інтэрнэце, у сацыяльных сетках? Я могу сказаць, што на беларускую мову добра ўплывае развіццё тэхналогій сучасных і інтэрнэту. Зараз мы бачым багатых блогераў на беларускай мове размаўляюць і вельмі багата тэкстаў. Не было так, калі, напрыклад, я вучылася ў школе, што былі толькі кніжкі, толькі нейкія друкаваныя крыніцы. Зараз, в прынцыпе, кожны чалавек можа знайсці тэксты і літаратуру нават на беларускай мове, і багата беларускамоўнай музыкі. І гэта, конечно, вялікі плюс для тых, хто хоча вывучаць мову, хто хоча вось так паглыбіцца ў яе. Як вы думаеце, інтэрнэт дае надзею, што беларуская мова захаваецца і вось будзе развівацца, і штораз больш людзей таксама з дапамогай інтэрнэту будзе прыходзіць да беларушчыны, да беларускай мовы? Я думаю, што так. І людзі, якія добра разумеюць працэсы лінгвістычна, яны кажуць, што калі на мове што можна, кажуць, займацца каханнем і сварыцца так по-добраму, то ўжо як бы гэта мова будзе жыць. Так, бо ёсць гэтыя словы, ёсць адпаведная лексіка. Ну, гэта калі мы так жартуем, конечно. Калі казаць сур'ёзна, то настолькі багата ўжо лексікі назбіралася ў інтэрнэце, і настолькі багата матэрыялу, яны нікуды не знікнуць. І гэта дае, конечно, у дадзены момант, мы не ведаем, што вось далей, але нам такую надзею, што мова застаецца, захаваецца і будзе жыць. І я думаю, што тыя людзі, якія на беларускай мове пісалі яшчэ 150 гадоў таму, яны не маглі сабе уявіць, што можа быць так, што калісьці будзе такая сістэма нейкая віртуальная, што і там будуць усе крыніцы на беларускай мове, все кніжкі, проза, паэзія, все, што хочаш, там і навуковыя нейкія тэксты, і мастацкія. І гэта вялікі плюс, конечно, для нас. А вось кажуць некаторыя спецыялісты цяпер, што раней беларуская мова была ўвесь час зведзеная толькі да сферы вясковай, толькі ў вёсцы яе ўжывалі. І пазітыўны момант тое, што беларуская мова заваёўвае і горад цяпер у дадзены час. Штораз больш гарадскіх людзей размаўляе па-беларуску. Але ўсё ж асяроддзе расійскамоўнае, а вось тое такое натуральнае для беларускай мовы асяроддзе, хай сабе вясковае, але натуральнае, дзе ўсе гаварылі па-беларуску, дзе з маленства вывучалі беларускую мову ў вёсцы. І яно ўсё ж падмацоўвала і было такім апірышчам для пашырэння, не ведаю, для тых гарадскіх, вось якія хацелі вывучыць. Цяпер жа ж вось гэтае асяроддзе вясковае, яно знікае фактычна. А ці здолее захавацца беларуская мова ў горадзе? Што для гэтага трэба, каб яна захавалася? Я думаю, што мы маем одну вялікую праблему, што багата беларускамоўных беларусаў зараз жывуць за мяжой, і гэта, конечно, вялікі мінус, бо звычайна такую ролю як бы умацавання мовы выконвае дзяржава. Я веду таксама чэшскую мову, я калісьці цікавілася вельмі развіццём чэшскай мовы і нацыяналізму чэшскага, як гэта адбывалася менавіта будаванне чэшскай нацыі. Конечно, калі мы глядзім на розніцу, у нас падобныя былі трошкі сітуацыі яшчэ там на пачатку 20-го стагоддзя, але таму што ў чэхаў было больш матэрыяльных магчымасцяў сваю мову і культуру прамаваць, то
у іх, конечно, атрымалася гэта, у нас, можам сказаць, не. То бок тут трэба, каб самі беларусы, калісьці зрабілі чэхі, я думаю, зрабілі для сябе такой мэтай, што вось мы будзем укладваць, нейкія багатыя людзі, мецэнатамі, каб станавіліся, казалі, мы будзем укладваць грошы ў развіццё культуры, развіццё мовы, выдавніцтва кніг, у музеі. І тут ужо ўсё залежыць толькі ад нас, таму што у нас няма дзяржавы, якая клапацілася, каб стварала адукацыйныя установы, якая б укладвала грошы ў культуру, у кіно, нават у літаратуру, так як гэта робіць па ўсім свеце. Таму тут ужо ўсё залежыць ад нас, і мы павінны быць такімі вайрамі і дбаць пра сваю мову самі, быць самадастатковымі ў гэтым сэнсе. І часам, калі трэба, то рубля ці долара не шкадаваць, так, у скарбонку, каб падтрымаць беларушчыну. Так, толькі так. Вераніка, вы шмат падарожнічалі па ўсім свеце, вы былі назіральніцай за мясцовымі выбарамі у шмат такіх краінах свету. Што найбольш засталося ў вашай памяці? Якія былі такія яскравыя моманты, якія дагэтуль вы згадваеце у нейкія хвіліны роздуму? Што зрабіла на вас вялікае ўражанне, чым бы вы хацелі падзяліцца, магчыма, з нашымі гледачамі? Можа, вы знайшлі у нейкіх экзатычных краінах такія моманты, нюансы, дэталі, якія вельмі нагадваюць беларускія? Можна сказаць і так. Я зараз адразу падумала пра Сьерра-Леоне. Там існуе свая мова, кріол, на якой яны размаўляюць, але афіцыйна мова іх ангельская. Яны не занядбоўваюць сваю мову, яна ўсё роўна ёсць, і на гэтай мове таксама дзейнічаюць і медыі, і, конечно, людзі размаўляюць. Наколькі я памятаю, яна не на ёй, як бы, не магу сказаць, што выдаецца нейкая там літаратура і гэтак далей, але яна ёсць. Але больш мяне там уразіла тое, як там суіснавалі і суіснуюць розныя рэлігіі, гэта хрысціянства і іслам, вельмі багата змешаных шлюбаў, і калі адбываецца, напрыклад, вяселле, то адзін дзень спачатку маладыя ядуць, напрыклад, у касцёл, а потым яны едуць у мячэт. І для іх гэта нармальна. І вось, калі я там была, то пра гэта я думала пра нашу гісторыю, пра Вялікае княства Літоўскага. Я калісьці таксама наснавала аж 3, так, рэлігія, яшчэ іудаізм, а хрысціянства і іслам побач адно з адным. І я думаю, што гэта вельмі цікава і вельмі так это ўзбагачае назіранне за такім вопытам. Вы былі таксама ў Іорданіі, так? Так. А як там выглядае сітуацыя і моўная, у тым ліку, і палітычная? Калі я была ў Іорданіі, то я, конечно, вырашыла трошкі паглыбіцца ў арабскую мову. Я ведаю іўрыт трошкі, мне гэта та самая сям'я мова семіцкая, таму трошкі я разумела, але мне было цікава, як яна таксама функцыянуе. Арабская мова цікавая тым, што таксама ёсць як бы літаратурная мова, на якой там пішуцца тэксты святыя і так далей, але у кожным рэгіёне свой дыялект. І, напрыклад, людзі з Іорданіі, калі яны будуць па-арабску размаўляць з людзьмі з Марока альбо з Алжыру, яны вельмі кепска будуць адзін аднаго разумець. То бок яны павінны дастасоўваць свае дыялекты, каб паразумецца. Бо ў кожнай таксама краіне там ёсць свае ўплывы, в залежнасці ад таго, зноў-такі, ад каланіяльнага мінулага, ад нейкіх іншых чыннікаў. І вось там такім чынам. Ну і было таксама цікава. Мы з імі размаўлялі пра розніцу паміж іх дыялектам, палестынскім, ліванскім. Яны распавядалі мне, мае калегі іорданцы, было цікава. А як так сталася, што вы вывучылі і ідыш яшчэ? Я вывучыла ідыш, таму што моя сябра жартуе, таму што я хацела размаўляць на 4 мовах, якія былі афіцыйныя ў Беларусі да 36-го года мінулага стагоддзя. Але насамрэч мне было цікава даследаваць менавіта гісторыю яўрэяў Беларусі і гісторыю Халакосту, што адбылося, чаму гэта мова знікла, хаця яна калісьці была жывая. У нас былі так літаратары, якія пісалі на ідышы. Габрэі таксама зрабілі вельмі вялікі ўплыў на развіццё беларускай мовы. Так, калі мы пабачым культурных дзеячоў 20-х гадоў мінулага стагоддзя, там было вельмі багата габрэяў, якія, в прынцыпе, ў штодзенным жыцці таксама маглі і на ідышы размаўляць у сваёй сям'і, але яны пісалі на беларускай мове. І багата з іх, конечно, мы ведаем таксама, што ў 30-е гады было забіта, рэпрэсінавана, але вось мне было цікава гэты пласт паглядзець людзей, якія яны былі. І калі ўжо я вучыла ідыш, таксама побачыла цікавыя рэчы, як беларуская мова таксама паўплывала на ідыш, таму што ўвогуле ў ідышы лічыцца вось гэты самы такі літаратурны правільны дыялект, гэта лічыцца літвацкі. Літвацкі, так. Так, гэта той ідыш, на якім размаўлялі габрэі ў Літве і ў Беларусі. І таксама у былым вялікім княстве літоўскім. Так, менавіта. І ён менавіта вучаецца там, і калі дзесьці гэта класічны такі варыянт, так? Так. А ўжо ёсць дыялекты таксама, дыялект, на якім размаўлялі там у Галіцыі, на дыялект, на якім размаўлялі там трошкі па-іншаму вымаўленне ідзе ў Румыніі. Гэта таксама вельмі цікава. І таксама на ідышы цікава, што гістарычна па-рознаму называліся таксама Літва і Беларусь. Там розныя назвы, і гэта не звязана з Расіяй таксама. То бок цікава, ёсць таксама іншыя карані, іншыя словы. А цікава, як яны называюцца? На ідышы беларусі называецца райсэн.
Райсан? О, Так. як рай, слухайте. Так, Расія гэта Русланд і Літва літая, то бок, ну, іншае слово. Яны аддзялялі гэта нашу тэрыторыю. А Райсан гэта ад Рутэніі? Магчыма, я вось не Старой даследавала назвы, гэта, але так? ведаю, што, напрыклад, Мойша Кульба, гэта таксама наш паэт беларускі, Так. ідышскі, ён, у яго ёсць верш, які называецца Райсан. І гэта пра Беларусь, вось яны так называлі нашу краіну. Гэта Ой, як літаратары. цікава. Дарэчы, таксама можна заўважыць, што ўсе старыя германізмы, якія бытуюць у беларускай мове, яны былі прынесеныя носьбітамі ідыш альбо замацоўваліся дзякуючы вось ужыванню ідыш насельніцтвам габрэйскім у Беларусі на землях нашых у мінуўшчыне. А якія беларускія словы ўвайшлі ў ідыш? Ну, самае такое, ведаю, што багата людзей любіць гэта слова, гэта на ідышы бульба, называецца толькі бульбес. Бульбас? Там няма больш іншых слоў, так. А калі я была ў Амерыцы, я вучыла тады ідыш у Нью-Йорку, там ёсць такі інстытут, які перанёсся пасля вайны з Вільні. У Нью-Йорк менавіта, інстытут павучэння ідышы і габрэйскай культуры. І мне трэба было тлумачыць амерыканцам, якая розніца паміж дурніцамі і чарніцамі, таму што ў ідышы існуюць дзве назвы, на гэтых розных ягад, а ў ангельскай мове няма, адна толькі назва. І яны не разумелі, я тлумачыла, што вось я ведаю, таму што ў нас на беларускай мове менавіта так сама і называецца. Яна абсолютна сугучна, на ідышы гэта чарніца. Чарніцы? Так, па-беларуску, так. Амаль вось гук-гук, літара ў літару. Так, перададзена. І ідыш увогуле складаецца з недзе 70 асоткаў германізмаў, недзе 15-20 славянскіх словаў, і што цікава, гэта беларуская, украінская і польская мова, таму калі, ну, я ведаю украінскую, таксама добра польскую і беларускую, мне было вельмі лёгка запамінаць усё, бо там адразу будуюцца такія в галаве спалучэнні, што да чаго, і астатняе гэта то, што звязанае больш з Торай, гэта іудаійская, так, самая галоўная кніга, тэрміналогія, звязаная з Богам, гэта ўжо там іўрыт, альбо традыцыйна, напрыклад, як сям'я называецца і так далей, і там што некаторыя слова гэта ўжо іўрыт, але з іншым націскам. А я ведаю, што ў ідыш ёсць такое слово латкес, і яно фактычна абазначае страву, якую габрэі, магчыма, запазычылі ад беларусаў. Напэўна, ад беларусаў, бо гэта фактычна дранікі, табульбяныя латкі. І адсюль аладкі перайшлі ў латкес, у габрэйскую кухню. Вось гэтая назва. А вы спрабавалі латкес ці не? Гэта, дарэчы, вельмі цікавая думка, таму што габрэі лічаць, што гэта беларусы запазычылі рэцэпт дранікаў ад іх. Так? Бо іх так традыцыйна яны гатуюць латкес на хануку. Гэта такое свята, якое ў снежні звычайна, там першы, другі, трэці тыдзень, там залежыць ад баць, калі яны вось свечкі запалююць, гэта свята святла, яны едзяць пончыкі такі спецыяльныя і таксама гатуюць латкес. І латкес, які я ела з ортодаксійнымі габрэямі у Нью-Йорку і у Тель-Авіве, яны зараз іншыя. Прынамсі, так як яны зараз гатуюць, яны вельмі часта дадаюць туды морку, таксама разынкі нават. І яны такія больш салодкія. Ну, мне, шчыра кажучы, падабаюцца больш нашы традыцыйныя дранікі латкес. І калі, в прынцыпе, маім габрэйскім сябрам мы сустракаемся, я кажу, я для вас прыгатую латкес, яны ведаюць, што я буду рабіць гэта вось па нашаму рэцэпту беларускіх дранікаў. Яны вельмі любяць. Яны кажуць, так, вось мы такі любім больш за ўсё. А яны муку дадаюць? Я не дадаю. А, яны любяць без мукі ўсё. Таму яны ў той партыі, беларускай партыі, якая робіць дранікі без мукі, так? Ну, ім прыходзіцца есці, што я прыгатую, а ў нас сямейны рэцэпт без мукі, таму вось так. Але гэта цікава, што туды даецца морква. А больш пра ідыш у нашай граматычнай частцы «Ломер кукен». З вами все добре? А что вы лехаете, лотры такие, дыгицали? Геть отсюль со своей хеурой, шлемазлы вы такие. Вось адбрыў дык адбрыў. Яшчэ некаторыя з нас засталі той час, калі ад габрэяў сталага веку можна было пачуць мову ідыш. Мову, якая ўзнікла на базе верхнянямецкіх дыялектаў са шматлікімі запазычаннямі з арамейскай і старагабрэйскай. Ды і не дзіва, габрэі з'явіліся на тэрыторыі Беларусі ў 14 стагоддзі. У 18-19 стагоддзях колькасць габрэяў у беларускіх гарадах і мястэчках сягала 70-80%. Сёння гэтая лічба, канешне, непараўнальна меншая, ды і ідышу проста так ужо не пачуеш. Плёнам шматвекавога сумеснага існавання сталі шматлікія моўныя запазычанні. Беларускія словы траплялі ў ідыш, а ідышызмы траплялі ў нашую мову, сярод якіх, напрыклад, рахунак,
фанаберыя, гвалт і гандаль. Хто яшчэ іх не ведае? Але цяпер хацелася б пагутарыць пра тую эмацыйна-экспрэсіўную лексіку, якую нашыя продкі пазычылі ад шматлікіх габрэйскіх краўцоў, шаўцоў, гандляроў, купцоў, ліхвяроў, па чые паслугі звярталіся і з кім жылі побач. Але большасць з іх не знойдзеш у нарматыўных слоўніках, хоць яны працягваюць жыць у вуснах народа. Не заўсёды зразумелыя для сучаснай моладзі, часта непаліткарэктныя, але такія каларытныя і сакавітыя. Паслухайце, як беларусы часам маглі назваць неразумнага чалавека, скарыстаўшыся мовай суседзяў. Шлёма, шлімазл, кепала, мішугін, ламедуда. Махляра клікалі герцыкам, блазана лабушнікам, а непаслухмяных дзетак шэйгіцамі, бахурамі і гіцалямі. Даставалася і жанчынам, пра якіх казалі проста лахудра. Беспарадак ды гармідар і сёння некаторыя называюць халемусам і верхалам. Пра нейкія нячыстыя справы скажуць шахер-махер, пра доўгае непрывабнае адзенне лапсардак. І слова хана у значэнні канец, нам усім канец, аказваецца, таксама прыйшло да нас ад братоў габрэяў. Мы таксама хаім, то бок ганім іншых, лэхаем ці лахаем у значэнні вядзем пустыя гутаркі, ды ладзім гешэфты, то бок угоды. Вельмі цікавым падаецца гутаркова зніжанае слова хеўра у значэнні банда, шайка, якое, як ні дзіва, пайшло ад таго самага кораня, што і словы хаўрус, хаўруснік, якія сёння мы ўжываем у пазітыўным значэнні саюз, саюзнік. Больш за тое, на меркаванне даследчыкаў шмат якія словы з турэмнага арго таксама маюць габрэйскае паходжанне. Фраер, свабодны, той, які не сядзеў у турме. Шмон, ператрус, ксіва, пашпарт, дакумент. Феня, спосаб, чын, ботаць, размаўляць. Хіпеш, вопшук, маліна, злодзейскі прытулак. Хаза, хата, дом. А якія з габраізмаў дагэтуль ужываеце вы? Шалом, мае дарагія, з вами быў я, калі вы не здагадаліся, Віктар Шукіловіч і праграма «Мова на нова». А што можна ўзяць, чым можна натхніцца, што запазычыць дзеля пашырэння беларускай мовы у носьбітаў ідыша? Я думаю, перш за ўсё трэба запазычыць аптымізм, бо гэта вельмі аптымістычныя звычайныя людзі і людзі, якія жывуць гэтай мовай і таксама у меня ёсць багата такі сяброўны энтузіастаў, яны там хтосьці бібліятэкі адкрывае і збірае там кніжкі ідыш там в Канадзе альбо ў Ізраілі, хтосьці нешта цікавае робяць і яны размаўляюць на ёй, яны вераць, што яна будзе жыць, што яна павінна жыць. Ну што ж, тады будзем пашыраць беларушчыну і мы спадзяемся, што нарэшце беларушчына стане такой паўсядзённай справай у Беларусі. Яна вернецца ў Беларусь. Гэта найлепшае месца для беларушчыны, гэта Беларусь. І яна будзе развівацца, і сапраўды беларусы стануць гаспадарамі ў Беларусі. І таксама вернецца, напэўна, ідыш. Вельмі б хацелася, каб гэтае моўнае суквецце зноў вярнулася ў Беларусь і шмат моваў было ў Беларусі, але перадусім, канешне, беларусам трэба заставацца са сваёй мовай, з беларускай. І тут я думаю таксама, што беларусам можна паглядзець і на тое, як габрэі адражалі сваю дзяржаву, так і сваю мову пасля вайны. І іврыта не існавала, в прынцыпе, ў такім нармальным значэнні гэтага слова, як зараз. То бок гэта мова камунікацыі штодзённай і дзяржавы і гэтак далей, яны змаглі адрадзіць. І гэта атрымалася, нягледзячы на тое, што вельмі доўга не было сваёй тэрыторыі. Таксама можа быць такі прыклад. Так, і тут, дарэчы, Егуда бен Эліезер, гэта ураджэнец мястэчка Лужкі, што цяпер у Віцебскай вобласці. Ён быў адзін з тых, хто першы адрадзіў іўрыт, габрэйскую мову, а ягоны сын быў першым дзіцём, які загаварыў на іўрыце ад пачатку. Это была ягоная родная мова ад нараджэння. Ну і калі некаму ўдалося, то, напэўна, удасца і нам. Трэба ў гэта верыць і вучыцца быць аптымістам. Дзякуй вялікі, Вераніка, за
такую цудоўную цікавую размову. Я шмат, напрыклад, даведаўся пра ідыш. Нам не ўдалося закрануць яшчэ іншыя тэмы, бо наш час абмежаваны, але спадзяемся, мы яшчэ спаткаемся і таксама паразмаўляем пра іншыя моманты з вашай біяграфіі, з вашага досведу. А пакуль што дзякуй вялікі, зараджаемся ўсе аптымізмам і з усмешкай на твары пашыраем беларушчыну ў свеце. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Сустрэч, давай.